Яшчэ адзін тып рэпрэсіяў. Беларусам, якія раней часта і без праблемаў міналі дзяржаўную мяжу, пачалі забараняць выезд з краіны. Фонду Байсол вядома прынамсі пра 10 выпадкаў на месяц. Агулам з пачатку года паводле праваабаронцаў вясны прынамсі 55 беларусаў былі затрыманыя пасля вяртання на радзіму з эміграцыі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітал Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Віктор Хрэнін у Кітаі. Лукашэнкаўскі міністр пахваліўся працаю супрацьпаветранай абароны. Тыя мірныя небёсы, якімі так усіх палохалі, яны паступова перастаюць быць мірнымі. Купалаўскі тэатр святкуе народзіны. Што засталося ад легендарнай установы пасля 4 гадоў жорсткіх рэпрэсіяў? Гэта ўжо зусім іншы тэатр. Цікавая традыцыя ці гэтак званы агратрэш? У ва што рэжым пераўтварыў дажынкі? Это народное свято. Лукашенко приходить и сыходить, а дожинки застаются. Віктор Хрэнін у Кітаі. Лукашэнкаўскі міністр абароны паведаміў пра ўзмацненне вайсковай супрацы, ды пахваліўся дасягненнямі ў сферы супрацьпаветранай абароны. Акурат уначы ў паветраную прастору Беларусі заляцеў чарговы шахед. Ян Федаровіч працягне тэму. У Кітаі прайшоў міжнародны сяншанскі форум аб бяспецы. У ім узяў удзел міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін. Кітай вось гэтую канцэпцыю пераследуе, што уключанасць усіх вакол яго, там же больш за 90 краін удзельнічае, і Амерыка прадстаўлена, і Арменія прадстаўлена, і Украіна прадстаўлена. То бок казаць, што гэта нейкая спецыяльная там для Беларусі выдзеленая тэма, не. У інтэрв'ю цэнтральнаму тэлебачанню Кітаю Хрэнін пахваліўся эфектыўнасцю беларускіх сілаў супрацьпаветранай абароны. Мы лічым, што тут павінна быць выбудаваная цэлая сістэма, якая будзе накіраваная на супрацьдзеянне БПЛА, і ў нас ужо ёсць дасягненні. Я і міністру абароны Кітаю ўжо казаў, што мы можам падзяліцца сваімі напрацоўкамі. Між тым, акурат уначы расійскі БПЛА залятаў у паветраную прастору Беларусі, паведамляе маніторынгавы праект «Беларускі гаюн». Шахед правёў у небе над нашай Украінай блізу паўгадзіны. І гэта не адзінкавы выпадак. Ад ліпеня беларускі гаюн налічыў у нашым небе блізу 3 дзесяткаў БПЛА. Некаторыя з іх сілы супрацьпаветранай абароны нават збілі, як гэта было 5 верасня над Гомлем. Гэта дало Владзіміру Зяленскаму нагоду сумна пажартаваць, бо хаўруснікі Украіны збіцця расійскіх дронаў або ракетаў сабе дазволіць не могуць. І поки що лише Беларусь. Пакуль толькі Беларусь адзначылася збіццём расійскіх шахедаў. Міністэрства абароны Беларусі абяцала расказаць, адкуль і куды ляцелі збітыя дроны, але дасюль гэтага не зрабіла. Лукашенко чомусь не боїться, що, наприклад, там... Лукашенко чамусьці не баіцца, што калі ён саб'е які-небудзь шахед на тэрыторыі сваёй дзяржавы, то гэта будзе азначаць кепскія наступствы ў адносінах з Расіяй. У прынцыпе, Расіі няма розніцы. Шахедам больш, шахедам менш. А вось краіны НАТО моцна гэтага баяцца. І гэты разрыў не можа не кідацца ў вочы. У Кітаі Хрэнін таксама абвесціў пра нарошчванне беларуска-кітайскай супрацы ў вайсковай сферы. Важна пра гэта заўсёды казаць, што тут Беларусі ёсць заступнікам не толькі Расіі, але яшчэ вялікі Кітай, што гэта кітайскі фактар ёсць не толькі эканамічны для Беларусі, але і пытанне палітычнай падтрымкі, а таксама і нават вайсковы фактар. Адным з прыкладаў такой супрацы можна лічыць сумесныя беларуска-кітайскія антытэрарыстычныя вучэнні атакоўчы «Сокал», якія прайшлі сёлета ў ліпені на берасцейскім палігоне. Гэты бок адносінаў ён перастаў трымацца на другім пляне. Раней крышачку сцісняліся, ўсё ж такі мы беларусы мірныя людзі, а тут пасля 22-го году асабліва ўжо хаваць асабліва няма чаго.
і нават тыя мірныя небёсы, якімі так усіх палохалі, яны паступова перастаюць быць мірнымі. Да таго ж у Кітаі Хрэнін паведаміў пра напружанасць на паўднёвай мяжы Беларусі. Маўляў, нашая краіна ўзмацніла сваю прысутнасць там у адказ на нарошчванне групоўкі ўкраінскіх войскаў. Іншаю прычынай Хрэнін назваў правакацыі, звязаныя з парушэннем паветранай прасторы Беларусі ды дзеянні ЗСУ ў Курскай вобласці. Канкрэтных лічбаў перадыслакаваных вайскоўцаў гэтым разам не прагучала. Ян Федарович, Белсад. Украіна і Расія працягваюць абмен палоннымі жаўнерамі. Сёння Кіеў і Масква абмянялі 103 расійскіх жаўнераў, захопленых у Курскай вобласці, на 103 жаўнераў ЗСУ. Вядома, што ў выніку абмену расійскія вайскоўцы часова апынуліся на тэрыторыі Беларусі. Пасярэдніцкія паслугі ў абмене надавалі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Напярэдадні Украіна і Расія таксама правялі абмен палоннымі ў фармаце 49 расейцаў на 49 украінцаў. Сярод вызваленых грамадзянаў Украіны не толькі вайскоўцы, памежнікі і паліцыянты, але таксама і цывільныя. Да таго ж Кіеву ўдалося вярнуць дадому частку абаронцаў Азоўсталі. У Вашынгтоне скончыліся перамовы прэзідэнта ЗША і прэм'ера Вялікай Брытаніі. Па выніках сустрэчы ані Джо Байден, ані Кір Стармер не распавялі, ці дазволілі яны ўкраіне біць па Расіі ракетамі Storm Shadow. Злучаныя Штаты маюць намер падтрымліваць вас, каб дапамагчы ўкраіне ў абароне супраць націску і агрэсіі Расіі і ясна даць зразумець, што ў гэтай вайне пераможа не Пуцін, а народ Украіны. Я думаю, наступныя некалькі тыдняў і месяцаў могуць быць ключавымі для Украіны. Гэта вельмі, вельмі важна, каб мы падтрымлівалі Украіну ў гэтай жыццевызначальнай вайне. Пасля спаткання брытанскі прэм'ер выйшаў да прэсы. Паводле Кіра Стармера, дыскусія з амерыканскім прэзідэнтам мела стратэгічны характар, а падчас размовы не развязалі нейкага канкрэтнага пытання. На Гомельшчыне і Магілёўшчыне працягнулі штармавое папярэджанне. У гэтых вобласцях у нядзелю і ў панядзелак захаваецца надзвычайная пажарная небяспека. Максімальная тэмпература ў дзень 29 градусаў. А тым часам у некаторых еўрапейскіх краінах сітуацыя адваротная. Гэтак у Аўстрыі, дзе на мінулым тыдні стаяла гарачыня, выпаў снег. Гэта было шокам як для некаторых людзей, гэтак і для жывёлы, якую адправілі пасвіцца на лугі. У іншых частках краіны рыхтуюцца да паводкі стагоддзя. З вялікімі залівамі змагаюцца на поўдні Польшчы. Для пераадольвання наступстваў стыхіі заангажавалі войскі тэрытарыяльнай абароны. Цярпяць ад праліўнога дажджу і ў Чэхіі. Там, паводле прагнозу, у некаторых мясцовасцях узровень ападкаў дасягне 40 сантыметраў. Супраца з музеем, адкрыццё мемарыяльнага крэсла і мноства непрададзеных квіткоў. Менавіта так нацыянальны і акадэмічны тэатр сустракаў свае 104 гады. Уласна і сам тэатр пасля 2020-го мала падобны да класічнага купалаўскага. У гісторыю і сучаснасць установы зазірнуў Антон Бяздольны. Свой 104-й дзень нараджэння Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы адзначыў цырымоніяй адкрыцця крэсла, на якім у залі звычайна сядзеў сам Янка Купала і традыцыйнай паўлінкай. А я люблю Якімку. Вельмі моцна. Спектакль лічыцца візітоўкай купалаўскага. З яго пачынаюць сезон і паказваюць у дзень нараджэння тэатру. Але гэтая традыцыя пасляваенная. 14 верасня 1920 года паўлінку не ставілі. Ты тэатр яшчэ не быў купалаўскім, а спектаклі рабілі таксама расійская і габрэйская трупы. Нягледзячы на мультыкультурны рэпертуар, ніхто не хаваў. Тэатр у першую чаргу беларускі. У 20-е гады была палітыка беларусізацыі і стварэння беларускага тэатра. І асабліва, калі там у 1921 годзе быў пастаўлены першы беларускі мюзікл на купальне па п'есе Чарота, гэта дало вялікі імпульс.
За 100 гадоў тэатр перажыў шмат крызісаў і згортванне беларусізацыі і рэпрэсій 1930-х і вайну, але ці не самы сур'ёзны крызіс здарыўся з Купалаўскім на яго стагоддзя. Пасля выбараў у жніўні 2020-га кіраўніцтва і акторы выступілі супраць фальсіфікацыяў ды гвалту і падтрымалі пратэсты. За гэта звольнілі тагачаснага дырэктара тэатру Паўла Латушку, а за ім сышлі амаль 60 чалавек, большая частка трупы. Дзеячы культуры павінны быць, мне здаецца, прыкладам для грамадства. І купалаўцы сталі такім прыкладам у гэтыя дні пратэстаў, калі фактычна гэта была адна з першых установаў, дзе ў знак пратэста звольнілася большая частка калектыва. У выніку адкрыццё 101-га тэатральнага сезону затрымалася на паўгода. Каб сабраць новую трупу, правялі некалькі кастынгаў, набралі пераважна нядаўніх выпускнікоў тэатральных ВНУ, якія ў студзені 2021-га і прэзентавалі абноўленую Паўлінку. Яе ж паказвалі Лукашэнку, які ў лютым прыйшоў у Купалаўскі на сустрэчу з новым калектывам. Мне стыдно за коллег, потому что, понимаете, какая штука? Ведь дело глобальное. Здесь стояла уже такая задача Родины. Дзякавала, хваліла Лукашэнку і плакала на той сустрэчы акторка Вольга Няфёдова. У наступныя паўгода яна атрымала медаль з Карыны, выступіла на адкрыцці алкагольнай крамы ў Маладзечні з фрагментам той самай Паўлінкі, а пасля зрабілася мастацкай кіраўніцай Купалаўскага і заслужанай артысткай Рэспублікі Беларусь. Канешне, у яе вялікі досвед, шмат гадоў, але я не думаю, што гэтага досведу дастаткова, каб весці з сабой якую-небудзь трупу. Вось, я магу памыляцца. Цяпер у афішы тэатру больш расійскіх аўтараў, на сцэне расійскіх актораў, а трупа пачала выступаць у санаторыях ды ўдзельнічаць у суботніках. Гляжу, там на сайт заходжу, якія спектаклі, но мне падаецца, што гэта ўжо зусім іншы тэатр, вось на 100%. Тэатр гэта ж ўсё ж такі не нейкая прапіска, гэта кадры, мне падаецца. Гэта людзі, кадры і ўзаемаадносіны паміж імі. Акторы Купалаўскага, якія звольніліся ў 2020-м, у большасці былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі. Цяпер яны ўладкоўваюцца ў новых краінах і спрабуюць не губляць сувязь з беларускім кантэкстам. У леташнім серыяле «Белсату» працэсы, асноўны акторскі склад купалаўцы. Яшчэ ў Беларусі яны аб'ядналіся ў суполку «Вольныя купалаўцы». Цяпер ставяць спектаклі ў замежжы і, нягледзячы на складанасці выжывання ў эміграцыі, спрабуюць захаваць традыцыі ранейшага Купалаўскага. А тут як быццам трэба, не ведаю, некую такую беларускасць уплесці у кантэксце, не ведаю, польскі, у сусветны кантэкст. І трохі такая ломка, мне падаецца, ідзе, але спадзяюся, што гэта ломка роста. У свой дзень нараджэння тэатр імя Янкі Купалы дарыў зніжкі на ўсе спектаклі верасня. На іх яшчэ дастаткова непрададзеных білетаў. А вось да 2020 года набываць квіток у Купалаўскі трэба было за некалькі месяцаў да спектаклю. Антон Бяздольны, Белсат. Стратэгічная антыканферэнцыя «Belarusian ID Revival Days». Імпрэза з такой назваю праходзіць у Варшаве. Пра што гаворка і ў чым сутнасць падзеі ведае Руслан Ігнатовіч, які працуе ў цэнтры польскай сталіцы. Руслан, вітаю і перадаю табе слова. Добры вечар, паважаныя гледачы, добры вечар, вітаўце. У гэтыя хвіліны ў Варшаве праходзіць стратэгічная антыканферэнцыя «Belarusian ID Revival Days», якую арганізуе прадстаўніцтва Аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі ў справе нацыянальнага адраджэння. Антыканферэнцыя – гэта такая форма, ведаеце, дзе спікеры выступаюць, так бы мовіць, без гальштукаў, а панелі праходзяць у свабоднай і дэмакратычнай форме. Гэта антыканферэнцыя накіраваная на тое, каб стварыць новыя стратэгіі для устойлівага развіцця беларускай нацыі ва ўмовах складаных сучасных выклікаў, інфармацыйнай вайны, рэпрэсіяў і татальнай русіфікацыі. Мы паразмаўлялі з арганізатаркай гэтай падзеі, прадстаўніцай Аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі ў справе нацыянальнага адраджэння Аліну Коўшык. Давайте послухаем.
тое, што мы запрасілі сюды амаль 80 экспертаў з розных галінаў, з якімі мы хочам абмеркаваць тыя думкі, ідэі, якія ёсць, з якімі мы хочам перагледзець нашу канцэпцыю нацыянальнага адраджэння і разам пачаць ствараць дарожныя мапы, паказвае, што мы хочам быць вельмі інклюзіўныя, паказвае, што мы хочам быць дэмакратычныя. Сярод удзельнікаў антыканферэнцыі прадстаўнікі беларускай грамадзянскай супольнасці, палітычных сілаў, медыяў і бізнесу. Іх агульная мэта – супольная каардынацыя і праца для захавання і развіцця беларускай ідэнтычнасці ў цяжкіх умовах. Кожны удзельнік мае магчымасць тут унесці свой уклад у супраціў русіфікацыі і культурнай асіміляцыі. Адна з найцікавейшых панеляў сёння была прысвечана адукацыі і навуцы. У гэтым блоку вельмі моцна прамовіў гісторык Павел Церашковіч. І паводле яго адукацыі ў Беларусі гэта тая галіна, якая яшчэ жыве, але яна цяпер таксама пад пагрозу. І адзін з самых сур'ёзных выклікаў тут гэта тое, што беларусы атрымліваюць адукацыю на расійскай мове. Самае галоўнае тое, што на беларускай мове вывучаецца ўсяго 10% вучняў. Вось гэта абсалютна ненармальна. І гэта не толькі праблема адукацыі, гэта праблема мовы. Калі мова не з'яўляецца інструментам адукацыі, калі на ёй не выкладаюцца прадметы, мова гіне. І зараз беларуская мова афіцыйна лічыцца ў стане пагрозы знікнення. Удзельнікі канферэнцыі вызнаюць, што Беларусь цяпер пад расійскай акупацыяй, у тым ліку культурніцкай, пра што ў прыватнасці сведчыць выбар беларусамі ўнутры Беларусі расійскага кантэнту. Як гэтаму можна супрацьстаяць і зрабіць беларускі кантэнт больш прывабным, Белсату распавёў працаўнік Цэнтру ўсходнееўрапейскіх даследаванняў Варшаўскага універсітэту Антон Сайфулаев. Прадукт павінен быць канкурэнцыйным і быць даступным на агульных платформах. Павінны ўлівацца сродкі ў гэта. Гэта пакуль што адзінае, мне здаецца. Якасны прадукт, ён існуе. І расійскамоўны, і беларускамоўны, які пад агульным шылдам беларускага можна назваць. На гэта трэба сродкі, на гэта трэба больш матэрыялу шматузроўнева, як у той же самай расійскай прапаганде. Нейкіх такіх, не ведаю, чутак, скажем так, культуры, сур'ёзных навінаў і так далее, і так далее, і так далее. Канкуруецца з вельмі нероўным супернікам, з вельмі моцным. Антыканферэнцыя «Беларусян ID Revival Day» становіцца пляцоўку для адкрытых дыскусіяў і пошуку новых шляхоў для развіцця беларускай нацыі. Падзея працягнецца яшчэ і заўтра. Будуць шырока абмяркоўвацца ў прыватнасці пытанні, як стварыць у дэмакратычнай Беларусі сучасны нацыянальна арыентаваны дзяржапарат і як зрабіць так, каб Беларусь трапіла ў свет наймацнейшых эканомік. Студыя. Інфармацыю з намі на сувязі быў Руслан Ігнатовіч, а мы крочым далей. Замкі, трактары, парсюкі і нават касмічныя ракеты. Штогод пад канец жніва на беларускіх палях з'яўляюцца арт-аб'екты з саломы. Адныя лічаць гэта цікавай творчасцю, а іншыя называюць агратрэшам. Як улады выкарыстоўваюць сапраўднае свята для прапаганды сваіх лозунгаў і ці маюць дажынкі па-лукашэнкаўску хоць нешта агульнае з народнай традыцыяй, высвятляў Валянцін Васіленка. Інсталяцыі з саломы на беларускіх палях ужо нібыта сталіся штогадоваю дажынкавай традыцыяй. Ты запомни, сынок, золотые слова, хлеб всему голова. Дзяржаўныя медыі пра гэта пішуць з захапленнем, а чыноўнікі ладзяць конкурсы на найлепшы саламяны арт-аб'ект з прызамі і дыпломамі, падобна без ценю гумару. Дорожка стелится не жита, а ў небе жаўрукі пяюць. За ўзнагароды спаборнічаюць выявы сялянаў, трактароў, кароў, парсюкоў, буслоў. Яшчэ адзін тренд – замкі. На гэтай у Вілейскім раёне пайшло больш за 150 цюкоў саломы. Расцвіла на палях і агітацыя. Чырвона-зялёныя сцягі і лозунгі дзяржаўнай прапаганды. Ад «каханую не аддаюць» да «космас наш». 3, 2, 1, 0.
Ідэалагізацыя і палітызацыя дажынак узмацнілася пасля падзеяў 2020 года, мяркуе гісторык Юрый Кушынаў. Цяпер гэта нагадвае нейкі вось па-сапраўднаму агратрэш. То бок калі раней да гэтага можна было ставіцца несур'ёзна, нават пацешна, вось камусьці нават гэта падабалася, то з новым кантэкстам гэта набывае нейкі зусім часам вычварэнскі выгляд. Мы все прошли через пламя едым, погибшим слава и слава живым. На желтым покрывале ячменя. Называй мяне як хочаш, а я цяпер мясцовы краш. Дажынкі нашыя продкі, аднак, святкавалі задоўга да Лукашэнкі. І фігуры на палях таксама рабілі, без усялякай прапаганды. Рабілі сноп, апраналі яго ў жаночую некае адзенне, у сукенку, ставілі на ўскрайку поле, там часам адзелі карагоды, ці там прымалі ежу. У Беларусі ёсць выдатнае народнае мастацтва саломапляцення, якое нават уваходзіць у спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО, і яно, на маю думку, выглядала б значна лепш, значна прыгажэй і увогуле у такой беларускай традыцыі. Зрэшты, саламяным крэатывам займаюцца і суседзі беларусаў, палякі. Таксама ладзяць конкурсы скульптураў. Праўда, ставяцца да агракаларыту хутчэй з гумарам. Киевский климат вciąż robota i robota. Może znajdę na dożynkach sobie chłopa. Тэрмін агратрэш – знявага сялянаў, мяркуе журналіст Яраслаў Сцешык. А ў сучасных дажынкавых традыцыях, калі прыбраць з іх ідэалогію, няма нічога заганнага. Лукашенко лічыць, што ён прысабечыў сабе, узяў сабе, забраў гэтую традыцыю святкаваць гэтае свята. А гэта народнае свята. Лукашенко прыходзіць і сыходзіць, а дажынкі застаюцца, таму што гэта свята прыроднае і народнае. Валентин Василенко, Белсат. Гэта ўсё, што падрыхтавала для вас рэдакцыя аб'ектыву ў гэтую суботу. У студыі працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу добрага вечара. Рукі ўгару, гэта рабунак. Грошы хутка. Гэта што? Іены. Што за шарашкі на